Вітаем вас на КДБ-7. Сёння мы вядзем сваю трансляцыю з гульні Мірыэля і футбольнага клуба Стандарт. І на дадзеную хвіліну Мірыэль перамагае з лікам 2-0. Матч распачаўся літаральна зусім нядаўна, але Мірыэль ужо забіў 2 галы. І зноўку выходзіць у лідары сёмага кубка Дона Боска па колькасці набраных ачкоў. Это адзін з лідараў сёлетняга чэмпіяната сёлетніх спаборніцтваў. І так сочым за тым, што адбываецца на пляцоўцы. Алло, здорово. Что там, как вышло? Я, короче, передал Ольге передал денежную определенную. Как такие дела? Ну, слышишь, что я там посмотри, я там запустил трансляцию. Ну, лагает или нет, посмотри, стоит ли ее вести вообще. Подпишись потом. Ну, добренько, давай. Передавай привет всем. А вось и 3-0, такая недарэчная помылка, и Мірыэль забивает третий гол. Помылка у обороне от Стандарта. И Мірыэль яшчэ больш узмацніў свою перавагу в этой гульні. Лік мог бы стаць ужо 4-0 на карысць каманды Мірыэль. А вось памылка. І ці будзе удар по брамах? Не. А зараз добрый момант. І ратуе Евген Бурко, ратуе сваю каманду ад голу. Ледзь Стандарт не размачыў лік у гэтай гульні. Не атрымліваецца пакуль што ў Стандарта нічога каля брамы сапернікаў. Быў адзін такі дастаткова добры момант, але ён не завяршыўся голам. А Мірыэль упэўнена пакуль што па першых хвілінах першага тайму ідзе да сваёй чарговай перамогі. Пакуль што не ведае паразаў гэтая каманда на сваім турнірным шляху ў сёмым кубку Дона Боска. І што нам адкажа на гэта Стандарт? Ці знойдуць хлопцы сваю гульню, ці змогуць неяк адпавесці на гэтыя галы, якія ім забіў Мірыэль. Паглядзім. І вось добры момант. Але голу не было. Стандарт мог размачыць лік у гэтай гульні, забіць гол. І можа тады пачало атрымлівацца лепш у хлопцаў, каб адчулі смак галоў у гэты вечар. Яшчэ адзін моцны удар, але на гэты раз недакладны, і будзе кутавы удар. Суддзя паказвае, што зачапіў мяч хтосьці з абаронцаў. І яшчэ адзін удар, але вельмі высокі і недакладны. Аут. Стандарт з мячом.
Ну, так нельга гуляць апошняму абаронцу, можна было і памыліцца, але, здаецца, неблагі пас аддаваў ён наперад, не атрымалася. І зараз ледзьве не адбылося памылкі. Ледзьве не адбылося памылкі ад брамніка Мірыэля, але не, Яўген Бурко на месцы. І зараз Віталь Пупін ледзь не робіць лік. 4-0 на карысць сваёй каманды, але міма, не атрымаўся гэты удар. Віталь добра цапляецца за мяч. Вельмі непрыемны гулец для сапернікаў, бо валодае добрай тэхнікай, укрывае мяч і вельмі моцна б'е, калі ёсць на гэта магчымасць. Недакладная перадача. Аут уводзіць каманда Мірыэль. Гэта зрабіў Владимир Медведскі. Цікава, што усе мінулыя. І гол! Стандарт забівае 3-1. Ці завядуцца зараз хлопцы, ці пачнуць яны гуляць больш актыўна, больш моцна. Паглядзім, але гэты гол, напэўна, павінен дадаць ім сіл. І вось мы бачым, як яны забегалі і ледзьве не забілі яшчэ раз. Павялічыліся хуткасці ў гуллі і за ёй стала назіраць значна цікавей. Аут уводзіць стандарт. Зараз варта знаць, што стандарт больш валодае мячом. Больш кантралююць мяч. Але вось мяч у Віталя Пупіна. І толькі брамнік выратоўвае стандарт ад 4-го голу. Толькі брамнік зараз дапамог сваёй камандзе. Не забыліся пра Віталіка абаронцы і пакінулі яго аднаго у небяспечнай блізасці да сваіх варот. І Віталь нанёс удар. Так. Як вы ведаеце, на КДБ-7 на кожны дзень існуюць тэмы для разважанняў. Тут хлопцы ў араторыі не толькі гуляюць футбол, але таксама знаёмяцца у гэтым годзе з дэвізам салезіянскай сям'і на гэты год, які гучыць наступным чынам. Быў добры такі далёкі удар і зноўкі удар. Не даюць мне завяршыць свае думкі гульцы, ствараючы небяспеку на поле. Дэвіз салезіянскай сям'і на гэты год гучыць наступным чынам. Выхоўваем мастацтва, слухаць і суправаджаць. Так, сапраўды, каб слухаць і суправаджаць іншага маладога чалавека, каб добра гэта рабіць, трэба быць сапраўдным мастаком. Таму ў гэтым годзе мы выхоўваем у сабе гэтае мастацтва. А тэма на сённяшні дзень гучыць так, як размова альбо дыялог паміж людзьмі. Гэта вельмі важнае. Каб мы умелі размаўляць адно з адным, казаць наўпрост тое, што ведаем, шчыра. Размова – гэта не проста абмен якой-небудзь інфармацыі, гэта нашы эмоцыі, нашы пачуцці. Калі цябе не чуюць, калі не адказваюць, то гэта маналог, і ад яго карысці менш, так скажам. Так і на поле, калі мы разумеем адзін аднаго, куды даць перадачу, то гэта ўжо камандная гульня. Калі хтось адзін стараецца саліраваць, ісці наперад, быць такім дамінантным гульцом, то гэта можа пайсці камандзе не на лепшае. І вось пад гэтыя словы, пад мае словы, Мірыэль забівае гол.
Таму што апошні абаронца палез сам, не аддаў перадачу, палез сам, так і ў размове. Нам патрэбны суразмоўца, паглядзіце. І зноўку небяспечна, зноўку памылка. Віталь Пупін бег наперад. І што гэта будзе? Штрафны удар. З парушэнням правілаў прыпынілі гульцы стандарту. А не. Прабачце. А так. Нешта заблытваліся самі гульцы, мяне увялі ў зман. Гэта штрафны удар. З парушэннем правілаў прыпынілі Віталя Пупіна. Была блакіроўка, там, здаецца. А вось ужо і першы тайм хутка скончыцца. Які ж моцны удар нанёс Віталь Пупін, але недакладны. Але моцна, не праламаў сценку ў нашым араторыі. Такая закідушачка ад Віталя Пупіна, і зноў ён з мячом, здаецца, адабралі гульцы стандарту, але Віталь, як ён паўсюль на поле знаходзіцца, перахапіў гэты мяч і зноў ствараў небяспеку, калі брамаў саперніка. Зараз не паразумелі адзін аднаго, але выправіліся гульцы стандарту. Крыху дакладнасці не хапіла гэтай перадачы. Далёкі стрэл, недакладны. Відавочна, што Мірыэль гуляе лепш. Перакрываюць яны пасы, выхады з абароны. Зараз не ведаю, мне здаецца, было парушэнне правілаў. Але суддзя ўсё бачыць, суддзя тут на месцы, яму лепш ведаць. Вось першы тайм скончыўся. Лік 4-1 на карысць Мірыэля. Адпачываюць гульцы, адпачнем таксама і мы. Вось вы паглядзіце, размінаецца Евген. Ён прапусціў толькі аддойчы, нічога страшнага. Евген, як уражанне прагулю. Хорошо, нормально. Соперник опасный. Опасный, небяспечны соперник. Кажа Евген, што соперник небяспечны. Напалохалі яны брамніка Мірыэля, стандартна палохаў, хоць гэта можна зрабіць. Вось мы бачым, размінаюцца ўжо хлопцы Золт Ляпіса, яны гуляюць наступныя. Гэтую трансляцыю таксама глядзіце на нашым канале. Спадзяюся, з якасцю там няма ніякіх пытанняў на гэты раз і не будзе бракаваць яе. Можна будзе спакойна паглядзець гэтыя гульні і зараз онлайн і пасля ў запісе. Ром. Бурко, да. Я Саша произошел, сказал, что вроде нормально. І вось распачаўся другі тайм, і Евген Бурко робіць сейф, такі добры сейф. Каленямі ён выратаваў сваю каманду ад у гэтым моменце. Аут, перабегу на іншае месца. Ага, все добра. Пас назад. Як громко топає Женя.
і дае перадачу наперад, але не вельмі дакладна. Што я ўжо пачынаў казаць у першым тайме, але падзеі на полі не далі мне скончыць маю думку. Цікава, што Владзімір Медведскі, гулец Мірыэля, усе мінулыя гады удзельнічаў у КДБ на пазіцыі брамніка сваёй каманды. Але ў гэтым годзе, як мы бачым, за Мірыэль стаіць Яўген Бурко, а Владзімір ён дзейнічае ў поле. І улічваючы, што Мірыэль яшчэ не пацярпеў ніводнай паразы, гэта удалая ракіроўка для каманды. У мінулым годзе Мірыэль заняў 3-е месца. Паглядзім, у гэтым годзе бачна, што хлопцы цэляцца на 1-е месца. Паглядзім, ці атрымаецца ў іх гэта, а вось і парушэнне правілаў. Стандарт будзе выконваць стандарт. І гэты стандарту нічога не прынёс, скажем так. Нагадваю, лік 4-1 на карысць каманды Мірыэль. І з мячом зараз стандарт, яны у манішках гуляюць, у такіх салатавых саколках. Мірыэль жа у чырвоным, калі хто гэтага не ведае. Небяспечна было зараз, але Женя вырашыў не будрагеліста выбіць проста мяч як мага далей сваёй брамы, тады ўжо дакладна не заб'юць гол, і так ён меў рацыю. Недакладная перадача. Стандарт зноў распачынае сваю атаку, але не хапае хлопцам. Не хапае хлопцам дакладнай перадачы, дакладная стрэла па брамах. А вось у Мірыэля добры момант. Не справіўся з мячом Владзімір Медведскі. І зноў такая прыгожая закідушка ад Віталіка Пупіна. І добры небяспечны момант утвараюць хлопцы з Мірыэля каля брамы стандарта. Женя выбіў наперад. Добры. Хацелася б, каб стандарт забіў зараз. Стала б гульня больш цікавай, больш напружанай, так скажем. А так, комфортная перавага Мірыэля з лікам 4-1. Застаецца толькі дагуляць гэтую гульню Мірыэлю і атрымаць чарговую перамогу. Ох, як прыдумаў Віталік, але занадта высока паляцеў гэты мяч. І гол. Гол. Віталік забівае чарговы гол. 5-1. І Віталік зараз лідер. Не памятаю дакладна, колькі ў яго галоў, але перад гэтай гульнёй ён дзяліў першую... Ён не дзяліў. 6 мячоў у Артёма Шэўчыка і Яўгена Буткевіча было па 7 мячоў, але ўжо Віталік 2 так дакладна забіў гэтай гульні, таму яго ўжо дакладна 8, можа і болей. Не памятаю, хто забіваў Мірыэля ўсе мячы. Але Віталік зараз дакладна можна сказаць, што ён адзін з лідараў, не адзін з лідараў, на дадзеную хвіліну ён лідар бамбардзісцкай гонкі на КДБ-7. Таксама і ў мінулым годзе ён забіў шмат. Мяч Мірыэля. І зноўку аут на карысць Мірыэля. 5-1, хлопцы перамагаюць, а вось гэта магло быць небяспечна, але абаронцы у час сустрэлі саперніка і не далі нічога зрабіць. Пас назад. Упэўнена гуляюць гульцы Мірыэля. Яны перамагаюць. І, здаецца, ўжо нічога не здарыцца такога, каб перамога ад іх ушла.
Атрымаюць яны сёння свае чарговыя 3 ачкі і застануцца лідарамі КТБ-7 у турнірнай табліцы. Сёння таксама будуць яшчэ 2 гульні. Олд Ляпіс будзе гуляць з землякамі, гэта дастаткова цікавая будзе гульня. А Волат, здаецца, будзе гуляць з Радыё Марыя. І вось вы глядзіце, які шыкоўны сейв зрабіў брамнік Стандарта. Так ногой выцянуў і выбіў гэты мяч. Зараз Женя зрабіў добрую перадачу. Прыгожая камбінацыя ад Мірыэля, блакуецца гэты удар. А вельмі добра так на пасах разыгралі яны гэтую атаку. Было і прыгожа. Добра гуляе Мірыэль, падабаецца, як яны дзейнічаюць на поле. Пас, спакойна, не хвалюючыся. Цяжка Стандарту змагацца з імі. Вось добра, неблагі момант, але у час аддаць перадачу. У час зрабіць гэты пас апошні. Няўдала Женя выводзіць мяч у гульню, але нічога страшнага, яны перамагаюць 5-1. І зноўку добры удар, і брамнік Стандарта ратуе сваю каманду чарговага голу. Каб не ён, лік бы быў ужо увогуле непрыстойным на карысць Мірыэля. Брамнік паказвае сябе з лепшага боку. Добрая тэхніка ад Віталіка. І не атрымоўваецца ў сапернікаў перайсці ў контрнаступ. Ах, попасть, трапіць па гэтаму мячу, і было б небяспечна, але заблытаўся ў нагах гулец Стандарту, шкада. І апошні ён палез, і зноўку толькі брамнік ратуе каманду. Недакладны пас, і вось. Не атрымліваецца Стандарта давесці свае атакі да хаця б удару па брамах. Зараз гэта быў удар не па брамах, а ў аут. А вось мог быць гол, калі праслабіўся брамнік Мірыэля. Але не, голу не было. Вось добры стрэл па воротах. Добра згуляў зараз апошні гулец Стандарта. Брамнік даў такую добрую перадачу, развіў атаку сваёй каманды, але не атрымалася зноўку ж не атрымалася Стандарта. Далёкі удар ад Віталіка. Нечаканы, але ён не прынёс ніякай небяспекі. Зноўку удар. Кутавы. Стандарт каля брам Стандарту. Значна вышэй. 5-1 перамагае Мірыэль. Вось, паглядзіце. Добрая атака ад Стандарта. Але Яўген Бурко ратуе сваю каманду. Зараз таксама магло бы быць небяспечна. Але не. І зараз брамнік Стандарту паказвае сваю выдатную рэакцыю, зрэагаваўшы на гэты стрэл.
І зноўку мяч, здаецца, ляцеў у вароты. Карны удар. Недокладно. Легко проходит Виталь Пупин гульцов соперника. Глядите, что он робит. Як навітий гулец. Зараз був небезпечний момент каля ворот Мірыэля, але не трапіў по браме гулец стандарту. І вось яшчэ один момент мимо. Вось была памылка і была магчымасць у стандарта забіць гол, але не. І зноўку памылка, удар. Яўген Бурко выратоўвае каманду. Ці не запозна гульцы стандарту пачалі ўтвараць небяспеку каля брамаў саперніка. Ого, як было прыгожа згуляна, але надта недакладна, каб быў гол, гэта было б вельмі прыгожа. Гэта гульня скончылася. Мірыэль перамагае з лікам 5-1 і застаецца на першым месцы ў турнірнай табліцы КДБ-7. Дзякуй за ўвагу і сачыце за нашымі наступнымі трансляцыямі. Да пабачэння. З Богам, сябры!